Евангелие паводле Мацвея. Падышла да Езуса маці сыноў Забадея са сваімі сынамі. Пакланілася і прасіла яго аб нечым. Ён жа сказаў ёй: «Чаго ты хочаш?» Яна адказала: «Скажы, каб гэтыя два сыны мае селі ў тваім валадарстве. Адзін праваруч, а другі леваруч цябе». Езус сказаў у адказ: «Не ведаеце, аб чым просіце. Ці можаце піць келіх, які я павінен піць?» Яны адказалі яму: «Можам». Тады ён сказаў ім: «Келіх мой будзеце піць, але даць сесці праваруч ці леваруч мяне не ад мяне залежыць, а каму падрыхтавана айцом маім». І пачуўшы, 10 вучняў абурыліся на двух братоў. А Езус, паклікаўшы іх, сказаў: «Вы ведаеце, што кіраўнікі народаў пануюць над імі, і вяльможы маюць уладу над імі. Але не так хай будзе сярод вас. Хто хоча быць большым сярод вас, няхай будзе вам слугою, і хто хоча сярод вас быць першым, няхай будзе вашым нявольнікам. Бо Сын чалавечы не для таго прыйшоў, каб яму служылі, але каб служыць і аддаць жыццё сваё для адкуплення многіх».